Калакустава Варвара, круты бераг ракі Васіля Быкова. Звычайна ён прыходзіў сюды на заходзе сонца, калі міналася спёка і ля ракі на яе крутых, зарослых хмызняком берагах пачынала цягнуць прахалодай. Над вячоркам амаль сціхаў вецер, знікала дакучлівая рабізна на вадзе, наставаў час начной рыбалкі. Прыезджыя з горада рыбакі таропка растыкалі на камяністых водмелях каротенькія вудзільны донак і тут жа, кінуўшы на траву якую адзежыну, рыхтаваліся скаратаць на ёю нядоўгую ліпнёвую ноч. Пятровіч выходзіў з травяністага ляснога раўка ад недалёкай прырэчнай вёскі і адзінока садзіўся на краі камяністага, амаль навіслага над вадой абрыву. Яго тут многія ведалі і зводдаль жартоўна гукалі, задаючы пустыя і неабавязковыя для адказу пытанні. Заняты сабой, ён болей маўчаў, не дужа ахвотна ішоў да людзей, відавочна шануючы адзіноту на сваім улюбёным, нязручным для рыбалкі заваленым камянямі абрыве. З гэтага абрыву адкрываўся аднак шырокі пагляд на ўвесь ужо ахінуты вечаровым прыцемкам бераг, плаўную паваротку ракі з парожыстым перакатам пасярэдзіне і высокай аркай чыгуначнага моста, водаль на пакаты схіл таго берага, які нанач густа цямнеўся хвойнікам. Яшчэ праз нядоўгі час з-за бетонных апор моста на прыціхлы рачны прастор імкліва вылятала казанка, расцягваючы ва ўсю шырыню ракі даўжэзны шлейф кармавой хвалі, і спрытна мінала перакат і памалу збаўляючы газ кіравала да берага. Яшчэ здалёку было відаць, што ў лодцы сядзелі двое. Юра Бартош, хлопец з суседняй вёскі, які працаваў у горадзе і наязджаў у тутэйшыя мясціны палавіць рыбу. Яго гарадскі прыяцель каламіец, з якім яны ўдвух купілі гэтую срабрыстую казанку з новым 25-сільным маторам. Як і заўжды, у той вечар за рулём сядзеў каламіец. Крутаплечы чалавек з шырокімі даланямі рук і цяжкаватым позіркам з-пад доўгага цэлулоіднага казырка насунуты на лоб фуражкі. Паволі збаўляючы абароты вінта, ён упэўнена пабліжаўся да берага, на якім ужо згледзеў адзінокую постаць Пятровіча.